Іван Пташнікаў. Францужанкі. Частка першая. Трактар ХТЗ, у вёсцы мужчыны звалі яго «Хрэн ты завядзеш», трэба было вартаваць кожную ноч далёка, аж у Жукаўшчыне, гэта за лесам у полі, кіламетры 4 ад нашай вёскі. Трактар быў адкапаны з зямлі адразу пасля вайны, пазалетась, як прыйшлі нашы. Яго не паспелі адагнаць у сельсавет, так было загадана, калі пачалася вайна, і закапалі ў сасонніку ля ям, дзе хавалі на зіму бульбу. Стаяў ён цяпер з вечара і ўсю ноч ля лесу ў Жукаўшчыне пад сырніцай. Днём на ім араў Красоўскі Сушкава, шыракаплечы мужчына, гнаў барозны ад лесу праз усё поле да рабога калоціша і назад, уздоўжкі недзе з вярсту. Стары заржавелы ў зямлі трактар, цягнучы за сабою 3 плугі, дрыжаў і тросся, здавалася, возьме і разваліцца на кавалкі, колы сабе, матор сабе. Быў канец мая, аралі пад познюю сяўбу, стаялі ціхія пагодныя дні, і трактар ракатаў цэлы дзень, глушачы ўсё на свеце, і рокат ад яго плыў свежым зялёным лесам на край зямлі. Трывожны, пасляваенны, ён быў чуваць аж у вёсцы, змушаючы ўздрыгнуць, пастаяць і паслухаць, доўга гледзячы ў той бок у неба. Кожны вечар, калі сонца, звярнуўшы з паўдня, хутка апускалася над лесам, узяўшы старую фуфайку пад паху, трэба было па нараду, які пісала Вольга-брыгадзірка і вывешвала на канцылярыі, валачы ногі, бо страшэнна хацелася есці. Пачыналася лета самага галоднага пасляваеннага 46-га, праз Бярэзавец, каб застаць Красоўскага на полі і прыняць ад яго трактар у цэласці і сахраннасці, як гаварыў сам Красоўскі. Ідзеш, сагнуўшыся і падымаючыся пад горку па пяску па зрытай каляінамі жвіраватай дарозе, ківаеш з боку на бок, перастаўляючы цяжкія ватныя ногі. І сонца ківаецца разам з табой збоку у яловых вярхах, вялікае, жоўтае, і зусім не грэе. Дрыжыць толькі усё ў чорных мурашках. Мурашкі скачуць у вачах, калі нават на яго не глядзіш. Трактар аціх, і ўгары над галавой зашумелі верхалём сосны. Ціўкнула трывожна сініца, пырхнуўшы з-пад самых ног. Значыць, Красоўскі заглушыў матор і сядзіць на сядзенне на плугах, на месцы прычапнога, без якога спраўляецца сам і чакае змены. Хоць ты бяжы. Спачатку паказаліся з-за бярэзніку, які вузкай, як праз хату паласой, кроіў на 2 палавіны Жукаўшчыну, старыя калёсы з растапыранымі шырака ў бакі новымі белымі бярозавымі аглобнямі. На калёсах былі відаць 2 круглыя цяжкія бочкі. Адна, што стаяла ўперадзе, з карасінай, другая ляжачая, з вадой. Трактар, нейкі сагнуты, як змораны ад ворыва конь, стаяў ля лесу далекавата ад калёс з бочкамі. Красоўскі сёння адкроіў ладны кавалак пад ячмень. «Познісся, познісся, а мне сёння раней трэба адлучыцца», загаварыў Красоўскі, суваючы з плугоў сядзення. «Хаця што, пад распіску мне яго трэба здаваць. Што яго, ваўкі з'ядуць? На які хрэн ён каму патрэбен? Але ж не перадай з рук у рукі, як качаргу ля печы. Загадана швартаваць аж з МТС-а, а МТС-у загадалі з раёна. Зацягаюць. Адзін жывы матор на 3 калгасы». Красоўскі атрос з сябе пыл і павуценне, павёўшы замазучанай рукой па твары,
і ступіў на дарогу, цягнучы па зямлі ногі. Яны ў яго балелі. «Фуфайку сваю я не бяру. Дажджу доўга не будзе. Накрыешся». Вялікая, чорная, запэцканая ў мазут фуфайка яго ляжала высока на рулі, як бацяново гняздо на адломанай зверху сасне. Трактар нечым ценненька шыпеў і соп, тренькаючы. Астываў. З радыятара ў яго капала вада, рэдзенькая і манатонна. «І ў кішэню маёй фуфайкі руку засунь. Не скажы табе, дык і не зробіш. Скарынка там чэрствая ад сяльверстэрхі засталася». Сяльверстэрха, у якой у вёсцы стаяў на кватэры Красоўскі, прыносіла яму днём палудзень. Высохла і запэцкалася, але зжуй. Зялёны стаў ад зялёных праснакоў з ліпы. Красоўскі, звярнуўшы ад плугоў на ездавую дарогу, што вяла праз Бярэзавец у вёску, крыкнуў здалёку: «Агонь не кладі! Без агню цябе тут ніякі чорт не знойдзе. А агонь, відаць, здалёку, аж з леснікоў. Закруціся ў ватоўку і сапі. А калі ваўкі, лупі па жалезе». Ён яшчэ нешта гаварыў, але яго ўжо было не разабраць. Пасля дарога звярнула ў лес, і ён схаваўся адразу з вачэй. Падаслаўшы фуфайку на сядзенне на плугах, адкуль злез нядаўна Красоўскі, я сеў на яе і доўга глядзеў яму ўслед. Там, у зялёным, яшчэ ліпкім маладым бярозавым лісце, чыркала сарока, але яе нідзе не было відаць. Перастаў сапці трактар. З радыятара не капала вада, сціхла сарока і зрабілася так ціха і ў лесе, і на ўсёй жукаўшчыне, што аж шорах пайшоў па спіне. У тым баку, дзе схаваўся Красоўскі, сонца вялікае чырвонае дагарала за соснамі ў вачавіткі. Паявіліся дробныя камары, у вочы палезла машка. Цямнелася. На сядзенні стала нязручна, вяло ў бакі галаву, можна было зваліцца пад плугі. Я злез з яго, забраўшы фуфайку, і падышоў да трактара. Ён ужо быў халодны і густа пах карасінай. Тады я ўспомніў, што гаварыў Красоўскі, і, узлезшы на трактар, хуценька сцягнуў з сядзення вялікую, цяжкую, зашмальцаваную ватоўку. Адразу я не ўгадаў, скарынка ляжала ў другой кішэні. Гэта быў кавалачак дамашняга хлеба, які пякла трактарысту Сяльверстаха. Ёй адпускалі са свірна муку, невялічкі, з дзіцячую далоньку, шчарцвелы з-за паўдня, укачаны ў мазуты карасіну. Відаць, Красоўскі пакінуў яго ад умысла для мяне. Я еў хлеб ужо ноччу, не спяшаючыся і не боючыся, што хто-небудзь убачыць, што я ем хлеб, гаркаваты ад карасіны і такі салодкі, што раставаў у роце сам. Я еў хлеб, а ў канцы жукаўшчыны з-за лесу, з-за рабога калодзежа выплывала поўня. Вялікая, круглая, чырванаватая між дзвюма ружовымі палосамі. З-пад рабога калодзежа пакаціўся на ўзаранае поле круглымі клубамі белаваты туман. Апрануўшы сваю фуфайку, нацягнуў аж на галаву і, узяўшы фуфайку Красоўскага, я лёг ля самага трактара збоку на ладную зялёную траву, густую і мяккую, якую заўтра раніцай перакінуць і схаваюць пад чорнай раллёй плугі. Фуфайку Красоўскага, нядаўна яшчэ новую, праштабнаваную і ўспухлую ад ваты, ён палучыў яе ў МТСе, я круціў каля ног, схаваўшы ў рукавы халодныя ступні. Вечар быў волкі. У фуфайках я пачаў сагравацца, і мяне марыў сон. У лесніках, самай блізкай адсюль вёсцы, доўгай, перасечанай пасярод надвае старасвецкай ездавой дарогай,
залескаталі па камінні нейчыя познія калёсы, і забрахаў сабака, асцярожна, як баючыся. Калі прыслухацца, збоку ў ельніку, дзе Красоўскі часта хаваў з вачэй калёсы з бочкамі, яшчэ цінькалі патрывожаныя нейкім сініцы. Рэдзенька і ціха, як перашэптваліся. Поўня, вялікая і чырванаватая, узышоўшы з-за рабога калодзежа, павісла ўжо над леснікамі. Паменшала і пабялела. Каля яе заблішчэла неба, хаваючы дробныя зоркі. Насустрач папаўзлі рыхленькія белыя палоскі. Я ляжаў і глядзеў на поўню. На ёй, на белым застылым малацэ, былі добра відаць цемнаватыя плямы, як усё роўна пакінуў хто аддалані, дакрануўшыся рукой. Яна была так блізка ад зямлі, што захацелася раптам падняцца і ўзляцець туды, дзе ціха, светла і радасна. Яна цягнула да сябе, як немаведама чым. Здалося пасля, што яна свеціць дома праз акно ад гарода ў хату пад самы ложак. Ад яе вузкі белы квадрат ад акна ляжаў нейкім цёплым і насцярожаным дымным ценем. Хацелася тады ўстаць з ложка, выйсці на двор і пайсці затуманеным логам да рэчкі, немаведама куды. Поўня раптам пабольшала, зварушылася з месца і пачала падаць зверху на зямлю, на леснікі, дзе ўсё яшчэ брахаў глухім голасам сабака. Я ўздрыхнуў і адплюшчыў вочы. Змарыў быў першы сон. Поўня вярнулася на месца. Белыя вузенькія рыхлыя палоскі зноў ляглі ў яе на дарозе. Туман, прыплыўшы ад рабога калодзежа, схаваў бярозавую доўгую праз усё поле паласу і разам з ёй калёсы з бочкамі. Толькі трактар чарнеў сваім вялікім аж да зямлі брухам і блішчаў пад месяцам белым, вышраваным ад пясок зуб'ем на колах. З радыятара зноў закапала вада, толькі радзей. Вылецеў з лесу і залапатаў крыллем кажан. Чорны, ён добра быў відаць у сівым тумане. Сагрэўшыся, я доўга ляжаў з адплюшчанымі вачыма. Поўня сышла ўжо з леснікоў і вісела высока ўгары над Ямскім, недзе на паўдарозе да нашага Задроддзя. Беленькая і круглая, прыплюшыш вочы, ад яе адразу адскоквае две, а то і тры такія поўні. Яна плыве і плыве насустрач белым кучаравым палоскам, пакуль зноў не зрываецца і не падае на лес. Зноў з попаразку адплюшчваеш вочы і глядзіш на яго, спалохаўшыся і натапырыўшыся. Ціха, толькі кажаны мітусяцца над трактарам, даганяючы адзін аднаго, нават папіскваюць, і ўсё капае з радыятара вада. Праз якую гадзіну, калі зноў упала зверху поўня, здалося недзе на самы трактар, я ўжо не змог адплюшчыць вачэй. Падцягнуў толькі да сябе ногі, сагнуўшы ў каленях. І калі недзе нада мной, там, дзе нядаўна вісела маленькая белая поўня, заракатаў на ўсю ціхую раніцу трактар, я ўсё яшчэ не мог адплюшчыць вачэй. Аж пакуль Красоўскі, нагнуўшыся да мяне, не сцягнуў зноў сваю фуфайку. Трактар ён прыглушыў, і я добра пачуў яго смех. Аказваецца, ты храпеш. А я і не ведаў. Так храпці, можна ўсіх ваўкоў паразганяць, жукаўшыны на край свету. Не гаворачы ўжо, ён прамаўчаў, пра злодзеяў. Якія тут злодзеі! Я падняўся ўвесь халодны і складзены не з рук і ног, а з драўляных палак. Не мог стаяць. Над рабым калодзежам, дзе нядаўна яшчэ ўзыходзіла халодная чырвоная поўня, стаяла такое ж чырвонае сляпучае сонца. Нават грэла.
З поля спаўзаў туман, падымаючыся ля бярэзніку ўгору. Нічога, сагрэйся на дарозе. Пясок яшчэ ад учарашняга цёплы, не астыў. Чуваць праз гумовыя боты. Па пяску. І не пазніся вечарам. Што, ніхто не падыходзіў ноччу? Нічога, Волька ўсё роўна паставіць табе за гэта працадзень. Ну не стой, сам спраўлюся. Які ты мне памочнік. Я стаяў і чакаў, а можа, што прынёс Красоўскі, хоць на адзін зуб. Але ён нічога не даў. А хоць калі даваў і раніцай, прыносіў. Трактар, залескатаўшы, заглушыў усё на свеце. Я ішоў да дарогі па расяной траве, а ў зацёклыя за ноч рукі і ногі дробненька калолі востренькія мурашкі. Частка другая. З Жукаўшчыны з горкі па пяску было лёгка і мякка ступаць, і я не агледзеўся, як ужо быў у Бярэзаўцы ля моста праз крыніцу. Гэтым месцам да дарогі на Жукаўшчыну далучалася другая, шырэйшая і больш прытоптаная леспрамгасаўскімі машынамі, якія вазілі бярвенне да Вілі на сплаў. Калі ўжо зусім прыціх далёкі трактар у Жукаўшчыне, было чуваць толькі, як ён дробненька стракоча ў майскай празрыстай цішыні, у Бярэзаўцы азваўся позні салавей. Так ужо заходзіўся і недзе зусім блізка ля дарогі. У Бярэзаўцы да мяне прычапілася сарока, застракатала на ўвесь голас, спалохаўшыся сама і спалохаўшы мяне. Скача спераду з бярозкі на бярозку, апярэзаная белым шырокім паяском, і стракоча. На госця? Пералятаючы з аднаго боку дарогі на другі, як утрапёная, яна прывяла мяне аж на леспрамгасаўскі ўчастак, дзе стаяла нядаўна збудаваная, за які год вялікая, з жоўтага чэсанага бярвення кантора. Ля яе воддаль былі кузня, лазня-сушылка і доўгая аж на 3 такія канторы канюшня. Я заўсёды любіў забягаць на ўчастак. Возчыкі, рэзчыкі, машыны чугрэі з печамі ля кабіны і з прычэпамі. Забягаў і ў саму кантору. Але сёння ў кантору забягаць не хацелася. Там з магазинчыка, які быў якраз насупраць дзвярэй, калі зойдзеш у калідорчык, заўсёды пахла хлебам і салёнай траской. Але і хлеб, і траску давалі толькі рабочым па маленькіх ружовенькіх картачках і за грошы. Я ўжо даўно бачыў такія картачкі ў рабочых. Глядзіш на дробненькія чорныя літаркі на іх, а ў вачах бегаюць дробненькія чорныя халодныя мушкі. Ад паху салёнай траскі і ад дробненькіх мушак круцілася ў галаве, і можна было ўпасці, памаленьку асунуцца на зямлю, дзержачыся за сцяну. Сёння праз участак я толькі прайшоў, ля канторы і ля канюшні. На ўчастку было пуста, усе ўжо раз'ехаліся і разышліся. Былі чуваць толькі мужчынскія галасы ў канторы, і ў кузні звінела пад малатком кавадла. Мінуўшы канюшню, я выйшаў на вузкую дарогу, што між маладога сасонніку вяла ў вёску, дамоў, і пайшоў сцежачкай, веласіпеднай дарожкай, ступаючы па прыгожых пакручастых слядах ад веласіпедаў, на якіх на ўчастках ездзілі рабочыя. Дзяўчат я згледзеў здалёку. Ішлі ў побачкі, памалу, не спяшаючыся, былі якраз на палавіне дарогі да вёскі. 2. Можа б я іх не дагнаў, але яны ішлі ўжо так паволі, што праз якую хвіліну я ўжо быў каля іх. Можа б я іх і зачапіў, але пачуў, што яны гаварылі між сабой па-свойму, па-чужому. Назад ні разу не азірнуліся. Сасоннік тут быў малады ўперамешку з кунатымі бярозкамі.
Бліжэй да вёскі адны дробныя сасоннікі. Дзяўчаты так і ішлі ў побачкі, то бліжэй да бярозак, то далей, як выбіраючы лепшую сцежку пад нагамі. Якую хвіліну, параўняўшыся, я ішоў побач з імі, можа, на паўкроку ззаду, тады на паўкроку спераду. Адна з іх, вышэйшая, была коратка стрыжаная, валасы чуць хавалі шыю. Русыя, нават светлыя, падняты высока на галаве. Чыстая з твару, бялявая і прыгожая. Вочы ў яе блакітныя блішчэлі, і сама яна вся была нейкая бліскучая. Чырвоная сукенка на ёй аж пералівалася. Другая, меншая, ёй па плячо, з тугой цёмнай касой на спіне, ладнай рукой не абхапіць, і сплеценай нейк адмыслова, так у вёсцы ніхто не заплятаў, і доўгай, да пояса. Была яна ў блакітным сачыку і караткаватай да калень блакітнай спадніцы. Цямнейшая і круглейшая з твару, і вочы ў яе былі вялікія, круглыя і цёмныя. І насы ў іх у абедзвюх былі невялічкія, прамыя і прыгожыя. На нагах у іх былі аднолькавыя чырвоныя басаножкі, у руках чырвоныя невялікія сумачкі. Сёстры ці што? Падумалася першае, што прыйшло ў галаву. Відаць, сёстры. У мяне дробненька забілася ў грудзях маё недзе зусім яшчэ вераб'інае сэрца. Такіх прыгожых дзяўчат, маіх равесніц, у свае 15 гадоў я ніколі не бачыў ні ў вёсцы, ні ў школе. Мінаючы іх, я яшчэ раз павярнуўся, зірнуў ім у твар і пачуў, як мне ўсяму зрабілася горача. Ад самой начы яшчэ ніяк не мог сагрэцца дарогай. Ногі неяк самі паднялі мяне ад зямлі, і я, босы, пад пагай фуфайка, прыціснутая рукой, рука ў кішэні, прыбавіў кроку па траве і паверсе, пакідаючы дзяўчат ззаду. Можа б, я і загаварыў да іх, але яны, як і перш, ішлі сцежачкай адна ля адной і гаварылі ўсё, гаварылі па-свойму між сабой. Мяне як што скруціла, падхапіла і панесла. Я сам не свой хутка-хутка пайшоў, прыбаўляючы і прыбаўляючы ў хадзе да вёскі. На мяне яны нават не зірнулі. А мяне раптам ахапіла нейкая шалёная радасць. Але ўзрушаны, я баяўся нават азірнуцца, каб чым няўзнак не выдаць сябе. Забегшы ў свой двор, зачыніў вароты і стаў за высокім тынам, каб аддыхацца. Думаў, а можа яны зойдуць на двор? На двары ж у нас студня, адна ў гэтым канцы вёскі, і хто толькі не спыняўся і не заходзіў, каб папрасіць вады, і рабочыя леспрамгаса, і шафёры, і так прахожыя. Бывала, што вялікая чорная кружка так і стаяла на студні ля вядра цэлы дзень, каб не бегаць і не выносіць кожны раз з хаты. Мне хацелася яшчэ раз зірнуць на меншую, з цёмнай касой і вялікімі чорнымі вачыма. І чаму я не загаварыў да іх? Што быў босы? У пасівелых, некалі чорных картовых штанах, зашмальцаванай фуфайкай пад пахай. Яны спусціліся з дзядзінца ад бацяновых соснаў, памалу прайшлі каля хлява. Гаварылі ўсё адна з адной па-свойму, на тын і на вароты, ля якіх я стаяў, яны нават не зірнулі. Я яшчэ думаў, што яны сядуць на лавачку ля нашага гародчыка пад бэзам, але яны, занятыя сабой, прайшлі міма. Я, як апантаны, стаяў ля варот і глядзеў, як яны за паваротам спусціліся з моста і сталі падымацца на грэблю. Мяне адрывала ад зямлі, і мне хацелася некуды ляцець. На грэблі падняўся пыл ад леспрамгасаўскага прычэпа і схаваў іх з вачэй.
Частка 3. Назаўтра раніцай, прыйшоўшы ад трактара, хутчэй бы ўжо ўзаралі Жукаўшчыну і яго перагналі ў Сушкава, у другі калгас. Я быў якраз на двары, калі да нас прыбегла Петрусіха, старая ўжо жанчына. Жыла яна ў нашым канцы вёскі, насупраць моста. У яе ў вялікай хаце была калгасная канцылярыя. Маленькая, сухенькая Петрусіха сагнулася, нахіліўшыся да мяне. Яшчэ больш паменшала і, азіраючыся па баках, хуценька прашаптала, каб я адразу бег да канцылярыі. Мяне чакае ваенны. Сказала і назад у вёску не пайшла. Пабегла некуды на ферму. Вуліца ў нашым канцы крывая. З-за павароту я здалёку згледзеў на дзяцінцы, на бугры ля свіронка, насупраць канцылярыі стаяў невялікі свіронак. Знаёмы ўжо трафейны нямецкі матацыкл з каляскай. На ім ездзіў НКВДыст з раёна капітан Дувалаў. Я яго бачыў часта. Рослы, маладжавы, круглатвары, прыгожы, у ваеннай гімнасцёрцы з туга загнутымі назад пад рэмень фалдамі, у галіфэ бліскучых, хоць ты хавай ад іх сонца, няма як глядзець, сцёбаюць па вачах, хромавых ботах, у залатых пагонах з сінімі канцікамі і з 4 зорачкамі, у новай фуражцы з сінім аколышкам, паднятай брылём высока ўгару. Ён заўсёды доўга стаяў ля канцылярыі на бугры, шырака расставіўшы ногі, і глядзеў у той канец вёскі. Стаіць з паўгадзіны, пасля павернецца і глядзіць у наш канец, у лес. Кабура пісталета ў яго ад гэтага то з аднаго, то з другога боку. Тады утаропіцца на выганчык, на Кур'янаўшчыну, аж падымаецца на насочкі ў бліскучых хромавых ботах. Рабіць яму не было чаго, ці што? Капітан Дувалаў паказаў мне рукой, каб я ішоў адразу ў канцылярыю, і падаўся за мной, згінаючыся ў не такіх ужо нізкіх дзвярах. Быў і праўда высокі. У канцылярыі за сталом сядзеў Джанік, рахункавод, малады яшчэ хлопец. Вярнуўся пасля вайны з Германіі, куды быў забраны недзе адразу, як прыйшлі немцы. Да вайны ён скончыў аж 8 класаў, і цяпер у калгасе яго як знайшлі, каб пасадзіць у канцылярыю. Дувалаў і яму паказаў рукой, каб ачысціў канцылярыю. Джанік хмыкнуў і ціхенька зачыніў за сабой дзверы. Дувалаў выцер пасля Джаніка рукой лаву за сталом і сеў на яго месца. Мне паказаў, каб я стаў пасярод хаты. І ні слова. Доўга глядзеў на мяне, пераводзячы з босых ног да астрыжанай пад машынку галавы. Строга, упіваючыся вачыма, як вывучаў. Тады зморшыўся і, узяўшыся за чорны брэль, насунуў фуражку аж на самыя вочы. «Ну, дакладвай, Джинджик, што гаварылі францужанкі?» — сказаў ён нарэшце такім прыгожым голасам, як запеў. Чуў я яго першы раз. Джинджикамі ў нашым баку звалі хлопцаў-падлеткаў, такіх як я. Дувалаў ведаў і гэта. Толькі ўсё на чыстату, ніякіх у мяне фіфці-міфці. Мне раптам стала весела. Я, мусіць, усміхнуўся, бо заўсміхаўся капітан Дувалаў. Я не ведаў ніякіх францужанак. Угу, а хто дагнаў іх ля ўчастка і праводзіў усю дарогу да вёскі? Абедзвюх. Ну, хто? Можа, Пушкін? Мне тады адразу зрабілася горача-горача, аж у бакі павяло. Дык вось якія францужанкі. Хто бачыў? Хто нас згледзеў? Нікога ж нідзе больш не было. Нават сарока адстала ад мяне перад участкам. Ну вот, сорамна стала, Джинджик, што чырванню заліўся. Дакладвай, дакладвай,
Я слухаю, хуценька загаварыў Дувалаў. Я нават не ведаю, што гэта былі францужанкі. Што? Не назваліся? Не пазнаёміліся? Што ты скажаш? Ды я да іх нават не загаварыў і словам не зачапіў, а самі яны гаварылі па-свойму. Ну і Джинджик, адваліўся да сцяны Дувалаў. Ды яны і па-руску ўмеюць лепш за цябе. Ты мне брось. Мы ж дагаварыліся ўсё і на чыстату. Ну дык будзеш гаварыць праўду ці не? Я ўжо думаў не пра францужанак, а ўсё пра тое, што нехта не толькі згледзеў мяне ў лесе на дарожцы, але і данёс куды трэба. Адразу ж. А можа, за імі сачылі ўвесь час і ішлі назіркам аж за ракі Вілія. Я слухаю, слухаю і запомні адразу. У нас ты не толькі загаворыш, а і запяеш на ўвесь голас. Дувалаў ужо не усміхаўся. Устаў з-за стала, перавёў некалькі разоў пальцамі пад рэменем, загнаў лішні раз з жывата назад за спіну фалды гімнасцёркі і пачаў хадзіць па хаце. Я нават чуў, як ён дыхае нечым гарачым. Нам важна ўсё, нават кожнае слова. Ну? А яны не расказвалі пра свайго бацьку? Не ўспаміналі? Не гаварылі, чаму яны кінулі сваю Францыю і прыехалі сюды да нас у Жизнаву, у былую заходнюю Беларусь, разам з бацькам? Што, бацьку на радзіму пацягнула? У такі галодны час усё кінуць і прыехаць? Ну, гавары, пачынай, я памагу. Дувалаў спыніўся ў мяне ззаду. Я не ведаў, што ён збіраецца рабіць. Ударыць? І баяўся. Стараўся павярнуць галаву, каб яго згледзець. Ты не ведаю я ніякіх францужанак. Я не ведаў, што францужанкі. Я іх нават не зачапіў. Я пачаў блытацца і заікацца. Гэта мы ўжо чулі. Ну вось што. Дувалаў падышоў блізка да мяне і пастукаў мне пальцам зверху па галаве. Моцна, аж забалела. З месца не сыходзь, стаяць. Вось так, калі язык прыкусіў. Будзеш стаяць і думаць, думаць пра тое, што будзе, калі скажаш, і што будзе, калі не скажаш. Толькі мне без фокусаў. Дувалаў бразнуў шырокімі канцылярскімі дзвярыма і выйшаў. Праз якую хвіліну, боючыся, я павярнуў галаву і паглядзеў у акно. Дувалаў пастаяў на бугры каля нямецкага матацыкла, тады падышоў да дарогі, што вяла да моста, стаў пасярод яе, расставіўшы ногі, і глядзеў на грэблю, на выганчык і на ліпы ў кур'янаўскіх садах. Пасля зноў паправіў пад шырокім рэменем фалды і закурыў. Пацягнуўся, падняўшыся на бліскучыя насочкі ў ботах і, выставіўшы ўперад рукі, узмахнуў імі раз, другі, трэці, неяк хутка і ўпарта. Перад вачыма ў мяне раптам паявіліся ўчарашнія францужанкі. Адна і другая. Ідуць у побачкі, падымаючыся ад моста на грэблю, а над імі, апусціўшыся зверху, узмахнуў вялікімі растапыранымі крыллямі каршун. Дувалаў, крутнуўшыся раптам пасярод дарогі і пакінуўшы пасля бліскучых хромавых ботаў дзве ладныя ямкі, ішоў хуценька ў хату, усё сморкаючы пальцамі пад рэменем. У мяне затрасліся ногі. Ну вось што, Джинджик. Дувалаў цяпер стаў у мяне спераду і засунуў доўгія пальцы па баках пад рэмень. Думаў, доўга зыбаючыся на нагах. Ідзі дамоў. Сёння адпускаю, ідзі і нікому ні слова, ясна? Нікому, ні бацьку, ні маці. Пойдзеш вечарам на варту да трактара і Красоўскаму ні слова.
Я вижу, что ты умеешь держать язык за зубами. Держи. Все расскажешь только мне и думай, думай, мать твою, так. Знашоўся мне. Фіфці-міфці з францужанкамі. На вуліцы Дувалаў ажархаў нямецкі матацыкл і, рвануўшы адразу да моста, а школа пад каляскай было паднялося ад зямлі, схаваўся адразу на грэблі ў старым альшэўніку. Не паехаў гэты раз у другі канец вёскі да Волькі, калгаснай брыгадзіркі. У мяне закруцілася галава, і я, каб не ўпасці на падлогу, ступіў і паспеў зачапіцца рукамі за лаву, што стаяла пры сцяне. Частка 4. Вечарам у Жукаўшчыну да трактара мяне ўсю дарогу падганяла вялікая, чорная, з чырвона-сівымі падпаленымі хмара. У Жукаўшчыне можна было схавацца ад дажджу пад старасвецкімі елкамі ў сырніцы, якраз дзе араў Красоўскі. Елкі каля поля былі высокія і да таго абвешаныя густымі лапкамі, што калі зайсці пад іх, не было відаць днём і сонца. На яловых лапках, прычапіўшыся кіпцюрамі, віселі днём кажаны, галовамі ўніз. Хмара апускалася ўсё ніжэй і ніжэй да зямлі, прыціскаючы сабой усё на свеце. Плыла з-за вілія, жызнавы, адкуль учора ішлі францужанкі. Дзе яны цяпер? Куды пайшлі і ці варочаліся назад? І чаму пра іх пытаўся НКВДыст капітан Дувалаў? Красоўскі у Жукаўшчыне зрабіў за дзень толькі 2 прагоны, зганяў да рабога калодзежа і назад, да лесу пад сырніцу. Пасля пралежаў увесь дзень, падсцяліўшы пад сябе фуфайку пад трактарам, рабіў падцяжку і калупаўся ў гробаным маторы. Дамоў сабраўся злосны і ўвесь упэцканы ў мазут. Дзень у яго пайшоў кату пад хвост. А тут яшчэ хмара, трэба спяшыць, у дарозе застане лівень. Але сваёй ватоўкі ён не ўзяў, і яна, мокрая, у карасіне, пахла, як бочка, і не хацела атрасацца ад наліплага пяску. Укруціць ногі сёння ноччу не было ў што. Грымела за віліёй, за лесам секлі неба маланкі, асвятляючы ўспышкамі вострыя вярхі елак. Над полем нізка, над самай раллёй пішчалі стрыжы, паласуючы неба і далёкі бярэзнік. Лавілі машку. Цямнела раптоўна. Поўня, паказаўшыся ў прагалі над рабым калодзежам, вялікая, чырвоная і цяжкая, схавалася адразу за хмары і больш не паказвалася. Бліскавіцы высвечвалі ў цемнаце гарбаты чорны трактар і 2 рудыя бочкі на калёсах. І ў гэтыя хвіліны нейкага сіняга святла ад бліскавіц і гарбаты трактар, і бочкі на калёсах, і капітан Дувалаў са сваім нямецкім матацыклам, і яго прыгожы круглы твар, і яго бліскучыя вочы, якія, здавалася, глядзяць адтуль, дзе схавалася за хмару поўня, сочаць увесь час, і яго прыгожы голас, які аж дрыжыць у калгаснай канцылярыі: «Што гаварылі францужанкі?» Усё ў той міг здавалася нейкім зусім недарэчным і непатрэбным тут, у Жукаўшчыне. Дыхнуў раптам вецер недзе з-пад рабога калодзежа, густы, тугі, халодны, змёў з неба пісклявых стрыжоў і закалыхаў елкі на ўзлесе. Зазвенела пад клясьмі павешанае, відаць, парожняе вядро, і зашумеў лес. Пырснулі на твар дробныя кроплі вады, можа, з хмары, а можа, з павешанага пад клясьмі вядра. За другім разам вецер сарваў пад клясьмі вядро і пакаціў яго па полі, пагнаўшы і мяне разам з вядром перад сабой пад старасвецкія елкі ў сырніцы. Я толькі прыціснуў пад пахай фуфайку. Сцямнела,
Нават трактар не было відаць зблізку з-пад елкі. Зліўся з чарнатой. З гадзіну ўгары круціла і рвала, свістала і скуголіла. Забарабанілі па трактары буйныя кроплі дажджу з градам і адразу сціхлі. Дождж у Жукаўшчыне так і не пайшоў, скруціла. Доўга яшчэ паласавалі неба бліскавіцы, недзе там, за Віліёй і над нашай вёскай. Шумелі яшчэ елкі, кратаючыся, здавалася, аж ля зямлі. Трашчала сухое сучча, крышылася і сыпалася зверху на галаву. Пасля адразу зрабілася ціха, ні ветру, ні дажджу. Хмара сплыла, пашла на леснікі. Жукаўшчыну зачапіла толькі краем. Пасвятлела, і над рабым калодзежам паказаўся акравак поўні. Угары над елкамі заблішчэлі мокрыя зоркі. Знайшоўшы вядро, падняў з верасу з-пад елкі. Я аднёс яго да калёс і зачапіў высака за ляжэйку. Трактар стаяў на загоне нейкі худы і стрыножаны, як зусім загнаны у дарозе конь. Ад поўні заблішчэў цьмяна, як нехаця, вышараванымі зубамі на колах. Спаць сёння не хацелася. Каб звесці вочы, трэба было супакоіцца хоць на міг. А мяне душыла нейкая скрушлівая і калючая трывога. Я не ведаў, што рабіць. Сёння можна і спаць, і не спаць. А заўтра што? Заўтра зноў прыедзе капітан Дувалаў. Зашпіліўшы на ўсе гузікі фуфайку і насунуўшы на вушы старую суконную бацькаву кепку, я сеў на калёсы і прыціснуўся плячыма да бочкі. Зрабілася адразу холадна ў босыя ногі. Як ступаў па зямлі, было цёпла, а адарваў, аж, здавалася, мерзлі. Але не хацелася ўстаць і дастаць з-пад трактара хоць мокрую ватоўку красоўскага. Я ўвесь пачаў дранцвець, галава апусцілася на грудзі і зліпліся гарачыя павекі. Сон падкраўся адразу і нечакана. Але каб жа так, заснуў і прачнуўся аж раніцай. Як толькі галава звісала да грудзей, мяне нешта тоўхала з сярэдзіны. Я ўздрыгваў і аж падскокваў на калёсах. Пасвятлела, поўня выплыла з-за хмары і заліла белым сяйвом шырокае поле. Над галавой паявіліся кажаны і залопалі крылем. Здавалася цяпер, што на свеце адна белая, як малако, поўня і чорная, як вугаль, кажаны. Пасля кажаны апусціліся нізка-нізка, у іх павырасталі шырокія крылы на ўсю Жукаўшчыну, і яны пачалі біць імі па плячах францужанак. Калі я зноў зводзіў вочы, на поле ля бярэзніку паяўляліся францужанкі. Ішлі ў побачкі, не баючыся чарнаскурых кажаноў, якія зноў апускаліся на іх. «А чаму ты босы?» – пыталася ў мяне меншая, круглатварая, з вялікімі чорнымі вачыма і з касой францужанка. Яна зусім не баіцца чорных кажаноў, ідзе нават не падымае на іх вачэй, глядзіць і глядзіць на мяне. «А чаму ты стрыжаны пад машынку? А чаму ў цябе залатаныя на каленях штаны і такая старая фуфайка? Што, пагарэла ўсё ў вайну? Разам з хатай? А чаму ты халодны? А чаму вы ўсе пасля вайны халодныя? А чаму ў вас няма нават хлеба, траву адну, едзіцё?» Пытаецца і пытаецца яна ў мяне. А я іду ў побачкі з ёй ля бярэзніку па Жукаўшчыне і не магу сказаць ні слова. Мне як заняло. Я ж учора сказаў капітану Дувалаву, што да іх францужанак нават не загаварыў. Як жа я адкажу ёй? Што зробіць тады Дувалаў? А смуглая францужанка з касой усё лапоча да мяне. І не па-свойму, а па-нашаму, як у вёсцы. І голас у яе чысты-чысты. Гаворыць яна неяк трошкі ў нос, як гамзае.
Толькі другая францужанка, большая, уся бліскучая, глядзіць на мяне сваімі строгімі вачыма, як усё роўна капітан Дувалаў, і маўчыць. А мне трэба маўчаць, бо я ж сказаў Дувалаву, што іх нават словам не зачапіў. А ты ўжо ладны, вырас, толькі худзенькі і з доўгім носам. І табе ўжо трэба хадзіць у касцюмчыку і ў чаравіках. Бо табе ж недзе і холадна. І як з табой гаварыць, калі ты ў фуфайцы і галодны? Чарнявая францужанка з касой сама расплываецца, як кажан, і пачынае махаць крыллем, знікаючы недзе ў гары пад поўняй. Адплюшчыўшы вочы, я ўбачыў, што кажаноў нідзе ўжо няма. Напаляваўшыся, яны зноў падвіслі недзе пад елкай, насучы галавой уніз, і будуць так вісець да раніцы, а тады і цэлы дзень. Над усёй Жукаўшчынай блішчэла чыстае неба з цьмянымі зоркамі. Поўня, пераваліўшыся за поўнач, маленькая і яркая, заліла белым малаком і поле, і бярэзнік, і трактар. І мае босыя ногі былі белыя, як у малаце. Ззаду мне ў плечы нечым цвёрдым і жалезным упёрся капітан Дувалаў. Пасля я падумаў, што гэта сам, адваліўшыся, прыхіснуўся спінай да бочкі. Убачыў яшчэ белую поўню і свае белыя ад яе сяйва рукі. І смуглявую францужанку кажана, раптам белую-белую, як снег. Мяне разбудзіў Красоўскі. Частка 5. Лісце, зялёнае і вільготнае яшчэ ад учарашняга дажджу, знізу пад ліпай у кур'янаўскім садзе было абскублена, тырчала адно дудзё. Я збіраў яго па адным, па два і кідаў у ладны белы кужэльны мяшэчак, які, мокнучы, пакрыўся адразу цёмнымі плямамі, стаў рабы. Самае патрэбнае лісце, цёмнае, лапушыстае, бліскучае ад сонца, якое стаяла якраз у гары над ліпамі, хаваючыся за рэдкую пажмаканую смугу, было там, у гары, пад самым сонцам. Але трэба было, падскочыўшы з зямлі, зачапіцца за ніжнія сукі і, абдзіраючы рукі, узлезці на старое дрэва, дзе можна было сморгаць лісце жменей і набіваць мяшэчак. Дома маці ўсягды вытрасала ліповае лісце на бляху загнутымі краямі, дастаўшы яе з-пад прыпечка, і несла ў гарачую яшчэ раніцай печ. Сушаная, з бляхі, пахнучая, як табака, яна сыпала лісце прыгашчамі ў сенцах у ступу, у якой усягды таўклі груцу, ячныя крупы, і асцярожная, каб не рассыпаць, пачынала таўчы. Стоўчаную зялёную муку дабаўлялі да вымытай, неабрэзанай, здзёртай на тарцы бульбы і варылі зацірку. Часта пяклі і праснакі. Лісце і пад адной, і пад другой, і пад усімі ліпамі было аблатошана, латашылі цэлай вёскай, а падскочыць уверх я ўсё ніяк не мог. Ногі былі такія вялыя пасля начной Жукаўшчыны, чуць цягнуў іх раніцай па цвілым на дарозе летась увосень-верасе, які абсыпаў іх халоднай расой і калючым дробненькім насеннем. Калі ўрэшце я ўзлез на самую крайнюю адлогу ліпу, маці ж за мяне не прыйдзе і не палезе забухлымі ад голаду нагамі, ды і сядзіць пры бацьку, якога раніцай пайшла з рота кроў, так часта бывае. І напакаваў мяшэчак да палавіны, унізе, недзе ля самай яблыні ў цвеце і ў пчолах, якія гулі цэлым роем, звінелі і заляталі аж на ліпу, прыстаючы да рук. Пачуўся дробненькі званок ад веласіпеда. Пад ліпай стаяў Федзя з леспрамгасаўскага магазіна, малады яшчэ мужчына, дробненькі, як хлапец. Вярнуўшыся з фронту паранены, ён пайшоў на работу ў леспрамгас, у магазін. З тапаром на павале не спраўляўся,
не давала прастрэленае плячо. Кідай сюды свой мех і сам за ім. Загадана знайсці і даставіць, прыгнаць перад сабой, на ўчастак, у кантору. Мяшэчык у мяне сам выпаў з рук і чмякнуўся ў густую дзяцельніцу пад ліпай. Дувалаў, уздрыгнуў я, здагадаўшыся. Але ж не чуваць было, каб на грэблі стракатаў матацыкл. Значыць, Дувалаў пад'ехаў ззаду, з леснікоў, ці, можа, аж з самой Жызнавы з-за Віліі. Дувалаў загадаў, сказаў адразу і Федзя, калі я саскочыў на зямлю. Што там у цябе з ім? Натварыў? Дувалаў проста так не пацягне. Я маўчаў, помніў, нікому ні слова. Давай сюды правіянт, на багажнік. Пасадзіў бы цябе спераду на раму, скарэй было б. Загадана, срочна. Але баюся, што ў гэтай старой ламачыне, калі мы ўзлезем на яе ўдвух, лопне камера. Мы пайшлі логам на грэблю. Я спераду, Федзя ззаду. Ступаў неяк хуценька і дробненька, стукаючы мне па нагах колам ад веласіпеда. Спяшаўся. Што ты ўвесь натапырыўся, як шашок? Натварыў недзе, натварыў, калі ўзялі за чэрці. Ладно, маўчы, ўсё адно будзем знаць. Федзя не хацеў заходзіць мне наперад і ўсё падганяў. Баяўся, відаць, пакінуць мяне ззаду, каб я не шмыгнуў дзе ў кусты. Федзя баяўся Дувалава. Спыніліся мы толькі ў вёсцы каля нашай хаты, ля варот. На двары нікога не было відаць, ні маці, ні бацькі, а можа, і дома не было. Зачапі сваю торбачку за вароты, за верхнюю перакладзіну. Хто яе ўкрадзе? Каму патрэбен такі правіянт? І Федзя пагнаў мяне перад сабой на ўчастак, па той дарозе лесам, дзе ішлі францужанкі. На ўчастку было пуста. Ля канюшні стаяла брычка у драбінку, сядзенне заслана клятчатай пасцілкай. Адпяты ў аглоблях конь нехаця гломзаў сена. Ля канторы, ля самага ганка прыціснуўся нямецкі матацыкл з каляскай, увесь сівы ад пылу. У кузні манатонна звінела кавадла і было чуваць, як па ім дробненька стукае малаток. Федзя, прыхінуўшы свой веласіпед да частакольчыку недалёка ад матацыкла, павёў мяне на ганак да канторы, падштурхнуўшы ў плечы. Калідор быў цёмны, і да дзвярэй у кантору Федзя вёў мяне за руку. Баяўся, відаць, каб я тут не збег, спалохаўшыся. Адчыніўшы дзверы, ён выпхнуў мяне наперад і нешта сказаў. Але я не пачуў, што, бо ад стала падняўся капітан Дувалаў і адразу паказаў Федзю рукой, аднымі пальцамі, каб той знік за парогам. Федзя, я нават не згледзеў, як ён знік, забразгаў адразу цяжкай жалезнай завалай, схаваўся ў магазіне. Пабаяўся стаяць пад дзвярыма. Спатрэбіцца, паклічуць і з магазіна. Я адразу згледзеў у шырокай канторы з белай новай падлогай і доўгімі лавамі ля сцен стол, які, засланы газетамі, стаяў блізка ля шафы. За сталом былі яшчэ 3 мужчыны. Гаманілі, але на іх я нават не зірнуў. Вочы мае упіліся у буханку чорнага магазіннага хлеба, пачатую зверху, стаяла старчма, і ў парэзаную шырокімі, з 5 цвёрдымі кавалкамі рыбу траску, ад якой шыбала ў нос густым вострым пахам і гнала сліну. У мяне паплыло ўсё перад вачыма, і стол, і мужчыны за ім, і шафа, але я ўстояў на нагах, утаропіўшыся ў бутэльку, як схапіўся за яе рукамі. У празрыстай, бліскучай ад рускай горкай пачатай бутэльцы я згледзеў буханку чорнага хлеба. Зменшаная і скрыўленая яна адбівалася ў шкле.
Пасля я ўбачыў, як буханкі хлеба, адскокваючы адна ад адной, закрылі ўсе шкляныя дзверцы ў шафе. Я адвярнуўся ад стала і стаў глядзець у акно на канюшню. Але канюшні я не ўбачыў. У шыбіне вялікія белыя мужчынскія рукі кроілі адну буханку хлеба, другую. Пасля здалося, што магазиннымі буханкамі хлеба услана ўся кантора і двор за акном да самай канюшні. Я захістаўся. «Што, Джинджик, дрыжыш? Вінаваты». Да мяне падышоў капітан Дувалаў у пагонах, у фуражцы, насунутай на вочы, у запыленых хромавых ботах і сморхаў пальцамі пад рэмінем, заганяў усё назад фалды. А за сталом сядзелі, я іх усіх ведаў, начальнік участка Вугальнік, шыракаплечы, з лысінай, Шапараў, драбнаваты, з выцягнутым прамым носам, кучаравы, нядаўна падстрыжаны пад польку, старшыня сельсавета і маёраў, участковы міліцыянер, паўнаваты, чырванатвары, з бліскучымі шчокамі і з перакінутай цераз плячо ваеннай сумкай. Нешта ўсё дажоўваў і не мог ніяк дажаваць. «Гэта яны прыехалі у брыдцы», — падумаў я. А Дувалаў стаяў перада мной і зыбаўся на нагах. «Ну дык, пра што калякалі францужанкі? Маўчыш? А што яны гаварылі пра свайго бацьку, гм? Они расказвалі, як ён трапаўся, што вы тут з голаду пухнеце, а Сталін...» Ён прамаўчаў. «Наш таварыш Сталін пшаніцу французам. А яна ім і не трэба, а яны яе з карабля ў мора, а яны яе і браць не хочуць, сваёй хапае. Што ў падлогу глядзіш? Ведаеш і не хочаш усім нам сказаць?» Махнуў ён рукой на стол. У мяне зноў паявіліся ў вачах буханкі хлеба. Пачалі падскокваць ад падлогі ўверх, адна вышэй, другая ніжэй. А не расказвалі яны, на што ён тут прыехаў паглядзець? На радзіму? Чаго яго пацягнула? І дачок з сабой прывёз. А жонку пакінуў у Францыі, каб было куды вярнуцца пасля ўсяго. Жонка ў яго францужанка? Што? В разведку прыехаў? Не гаварылі?» Калі закрычаў на всю кантору капітан Дувалаў, мне здалося, што буханкі хлеба пасыпаліся зверху са столі на падлогу. Я аж прыгнуўся. «Хопіць курвіцца! Мы праверылі. Ні маці твая, ні бацька ў 37-м не замешаны. Бацька вярнуўся з фронту паранены. У вайну маці памагала партызанам, а ты скурвіўся. Шпіянаж пакрываеш». Тады за сталом устаў Вугальнік, начальнік участка. Зрабіўся высокі-высокі аж пад столь. «Таварыш капітан, з ласкай трэба, з ласкай. Гэта ж дзеці. У мяне жонка настаўніца, я ведаю. Запрасі за стол, пліхні ў шклянку, дай кавалак хлеба ў адну руку, у другую рыбіну. Язык сам развяжацца. Адразу загаворыць. З ласкай трэба да дзяцей, з ласкай. Ну, ты мяне, Вугальнік, не вучы». Вугальнік узяў у рукі пачатую бутэльку, наліў у рубцаватую шклянку да палавіны рускай горкай і накрыў шклянку зверху шырокай лустай хлеба. «Ну, саступі, хлопец, капітан. Ну, саступі, падыдзі, сядзь. Ну і ўпар, ты ўпёрся і ўсё». «Яму? Ласкай?» Дувалаў хмыкнуў і пасля засмяяўся нейкім дробненькім калючым смяшком. «Ён нам памагчы не хоча, адказваецца, а мы яго карміць будзем? У яго быў час падумаць і памагчы па-добраму». Дувалаў падскочыў да Вугальніка і аднымі пальцамі змахнуў са стала і шклянку, і лусту хлеба. Шклянка бразнула і пакацілася мне пад ногі, мочачы цёмнай палоскай белую падлогу. Лустачка хлеба засталася ляжаць ля стала, далёка не дастаць. «А ну, пайшлі!» Дувалаў адным махам дастаў з кабуры пісталет, сціснуў яго ў руцэ, аж пачырванелі пальцы, і паказаў і ім, і галавой на дзверы ў калідор. «Пайшлі!»
Не скажаш, получыш кулю. За сталом усе змоўклі, як вады ў рот набралі. Толькі ў магазине нешта раптам браснула, як што бляшанае выпала ў Федзі з рук. Мы выйшлі на ганак, і Дувалаў зноў паказаў і галавой і пісталетам павярнуць ля канторы направа. У малады, але высокі ўжо соснік. Я ішоў спераду на сухіх драўляных нагах. Не чуў пад ступнямі ні шылля, ні калючых старых сасновых шышак. З-пад ног, са старога пня ля сцежкі, успрыхнуў дзяцел і зацільгікаў высака у сасновым галі, падняўшы вэрхал. Ззаду блізка над самай галавой соп Дувалаў. Я ведаў, што ён мог зрабіць кожную хвіліну, і чакаў. У мяне зусім адняліся ногі. У канцы сцежкі ў лес, не так далёка ад канторы, стаяла адхожая, збітая з новых, нават пагабляваных дошак. Мусіць, асталіся ад падлогі ў канторы. Ля адхожай капітан Дувалаў раптам зайшоў мне наперад з пісталетам у руцэ і загадаў стаяць. Ну дык што гаварылі францужанкі? У мяне зноў паплыло ўсё перад вачыма, і Дувалава я ўжо не бачыў. Калі ж пасля перада мной выпаўз аднекуль з туману Дувалаў, я згледзеў, як ён ступіў да адхожай, схаваў у кубуру пісталет, расшпіліў спераду штаны і, расставіўшы ногі, доўга пускаў шырокі струмень на дошкі, пакрэхтваючы і перхаючы. Яны аж звінелі, распырскваючы жоўтыя кроплі наўкола. Пасля ён павярнуўся да мяне. «Даставай ты свой джинджик, ды апражніся, а то па штанах са страху пацякло. І не дуры мне, пакрываеш шпіёнскае адроддзе. Толькі тут я аб цябе пэцкаць сваіх рук не стану, не месца. Цяпер мы паедзем да нас. Пасядзіш пакуль у КПЗ з пацукамі, на голых нарах. Загаворыш, калі ў цябе спытаюць, як паложана. А то мы тут з табой у джинджыкі гуляем. Скажы, не скажы, падумай, успомні. У нас там ты адразу і успомніш і загаворыш. Па-першае маё». У кантору мы больш не зайшлі. Дувалаў на яе нават не паглядзеў. З лесу мы ехалі памаленьку. Дувалаў сядзеў высока на сядзенні, а я ў калясцы, прыкрыўшы калені караватым брызентам, глыбака, як дзе у яме. Калыхаліся па калдобінах і падскоквалі на карэнні якраз на той дарозе, дзе ішлі тады францужанкі. Дувалаў маўчаў. Толькі ў нашым канцы вёскі ён паглядзеў на мяне зверху ўніз. «Ну, зірні апошні раз на сваю хату». На двары ў нас нікога не было. Не было нікога і ў акне ад вуліцы. На варотах усё яшчэ вісеў белы мяшэчак з ліповым лісцем з Кур'янаўшчыны. І па грэблі мы ехалі памаленьку, мінаючы яміны з падсохлай гразю. Сонца, даўно звярнуўшы з паўдня, ціха вісела ў сівой смузе над могілкамі. Дувалаў і на грэблі ні разу да мяне не загаварыў. Глядзеў увесь час недзе пад сябе, на пярэдняе колы матацыкла і на руль, не падымаў вачэй. Думаў, ці што? На горцы ля могілак ён стаў і злез з сядла. Доўга стаяў на пяску на дарозе, расставіўшы шырака ногі, як усягды ў вёсцы, і глядзеў на могілкі, на Сушкава і на далёкае поле за імі. «А ну вылазь, джинджик, са свайго гнязда», — сказаў ён мне і, падышоўшы, адкінуў з калень у мяне брызент. Я, ўсё яшчэ боючыся, вылез з каляскі і стаў ля матацыкла на дарозе. Ногі адразу схаваліся ў пясок аж па костачкі. «А што тут, школа да вайны была?» — спытаўся раптам Дувалаў нейк цішэй, паказваючы рукой праз дарогу, дзе ў самым канцы вайны згарэла школа і дзе яшчэ і цяпер ляжала дробная бітая цэгла і вялікія белыя валуны. «Школа», — прасіпеў я перасохлым голасам. «Ну иди, учись, потом все поймешь. Ты мне больше не нужен».
Сказаўшы і не глянуўшы нават на мяне, Дувалаў ажархаў матацыкл і так рвануў з месца, што адразу ўспыхнула за ім вялікае сівое воблака пылу і хутка панеслася паласой да Сушкава. Пасля паднялося адразу над усёй вуліцай і доўга вісела над вёскай. Не было ветру. Я стаяў ля спаленай школы, глядзеў на сівы пыл, пакуль ён, падняўшыся над стрэхамі, не растаў, рассыпаючыся ў высокіх ліпах над Сушкавым. Пасля памалу пайшоў назад на грэблю, усё яшчэ не верачы самому сабе. Чаму адпусціў Дувалаў? Ля мастка ў канцы грэблі я спыніўся і апёрся на пярэчку з сухой, рудаватай яшчэ ад саскобленай кары альшевіны і доўга глядзеў у маленькую рачулку. Хацелася плакаць. У рачулцы на дне ляжала белае каменне, а там, дзе жаўцеў пясок, краталася ад вады нагнутая трава. Праз рачулку, падняўшы ўгару з вады на палец галаву і віляючы ў вадзе пад сабой хвастом, пераплывала на другі бок гадзюка. Пераплыўшы, схавалася ў высокай траве. Доўга яшчэ на балоце у тым баку краталася асака і дробненька дрыжала мятліца. Недзе праз тыдзень, ідучы раніцай з Жукаўшчыны ад трактара, я пачуў ад Федзіну ўчастку, што францужанак з бацькам у Жызнаве забралі. А праз якія 3 месяцы, калі над вёскай азваліся высока ў гары, адлятаючы журавы, я пайшоў, познічыся, у школу. Босы, у тых жа штанах і той жа фуфайцы, у якіх хадзіў да трактара. Ісці трэба было ў 6 клас, аж у Грыневічы, кіламетраў за 5 ад вёскі. Кожную раніцу я ішоў грэбляй, дзе ўбачыў апошні раз францужанак. Дзе вы цяпер, мае францужанкі, што схаваліся назаўсёды ў пылі на нашай грэблі паўвека назад?